Для чаго патрэбнае мастацтва? Ой, нешта я не ў сваю тэму палез. Прабач, Мікіта. Давайте лепей так. Ці ведаеце вы, што такое мастацкі музей? Найсумнейшее место на земле. Я ведаю, што вы это скажаце. Ну так, мастацкі музей гэта месца, дзе нібыта проста захоўваюцца творы мастацтва. Але вы дарма лічыце, што гэта сумнае месца. Добрыя мастацкія музеі – гэта месца палітычных інтрыг, кузня новых ідэалагем, перасячэнне фінансавых потокаў, канцэнтрацыя знешняй дыпламатыі і часам нават месца, якое мяняе нацыянальнасць людзей. Як гэта нешта ты ці мог зноўку нагнятаеш? Усюды ў цябе інтрыга нейкая. Ну дык мастацтва ж, гэта ж суцэльная інтрыга. Вакол твору мастацтва круцяцца вялікія грошы, дыпламатычныя і палітычныя рашэнні. Праз мастацтва мы фармуем сваю ідэнтычнасць, а ўсё гэта не жартачкі. А ты дакладна ў нацыянальным музеі быў? Канешне, дакладна, у мастацкім. Таму у кожнай краіне галоўны нацыянальны мастацкі музей – гэта вельмі важнае месца. І ў Беларусі мастацкі музей – адзін з багацейшых на постсавецкай прасторы. І ўсё гэта дзякуючы шмат у чым аднаму чалавеку, шматгадовай дырэктарцы музея Алене Аладавай. Ад яе імя уздрыгвалі работнікі Трэцякоўскай галерэі. Яна выратавала вялікую колькасць гістарычных беларускіх помнікаў, узвяла будынак музею, сабрала ў нас найбагацейшую калекцыю расійскага класічнага мастацтва. Ну і так, пры патрэбе магла мяняць ідэнтычнасць некаторых мастакоў. Алло, Петрович, маеш што? А, не маеш? Ну і я не маю, пайшоў гэты на музей. Чо, дурны, каб я сам білеты купляў? На рабоце далі, а цяпер цёшча прыехала, так я думаю, сыду ёй з вачэй, бо я яе таксама бачыць не магу. Ну, мне сказалі дом з калонамі. Я перш баяўся, бо, знаеш, пабойваюся я такіх дамоў. Але нічога, думаю, пайду праверу, які там буфет. Мо чаго наліваюць хорошага. Карацей, все, я уже падышоў, пайду. Пока, Петрович. Алена Аладава у дзявоцтве Пук нарадзілася 22 траўня 1907 года ў Пружанах. Яе бацька працаваў у школьнай сферы, і сям'я часта пераязджала. Частку дзяцінства Алена правяла ў Пружанах, частку ў мястэчку Парычы пад Светлагорскам, а частку ў Жлобіне. Іх што, выганялі? А чаму школьны работнік так часта мусіў пераязджаць? Ну, гэта ж 100 гадоў назад была. Сама сфера масавай адукацыі была яшчэ не да канца сфармаваная. Прафесіяналаў было не шмат, таму работнікі гэтай сферы падарожнічалі крыху часцей, чым сучасныя. Дзесьці інспектарам, дзесьці завучам, дзесьці дырэктарам школы. У 1922 годзе Алена паступіла на педагагічнае аддзяленне, тады яшчэ зусім нядаўна створанага БДУ. Вырашыла пайсці па слядах бацькі. Менск 1920-х гадоў кіпеў энергіяй. Новыя будоўлі, новыя творчыя аб'яднанні, новыя імёны. Алена з захапленнем сочыць за гэтымі працэсамі і асабліва цікавіцца мастацтвам. Алена падпрацоўвала ілюстратарам у гістарычным музеі, працавала экскурсаводкай на знакамітай першай усебеларускай мастацкай выставе, друкавала агляды ў часопісе «Прамень». Ну і агулам круцілася ў тагачаснай менскай багеме. Мы ведаем, што знакаміты мастак Александр Ахола-Вало ў тыя часы вылепіў скульптурны партрэт Алены. Іншы знакаміты мастак Філіповіч падарыў ёй свае карціны. А, напрыклад, знакаміты малады кампазітар Мікалай Аладаў прысвячаў ёй свае санеты, складзеныя на вершы Янкі Купалы. І вось, відаць, якраз санеты ударылі ў самае сэрца. У 1928 годзе Алена выйшла замуж за Мікалая Аладава. У яе сітуацыі замуж трэба было выйсці, каб толькі прозвішча памяняць. Фу, коцікі, які вы некультурныя істоты. Уся гэта ідылія чакана скончылася ў 1930 годзе. Пачынаюцца арышты сяброў і знаёмых. Сярод іх бацька Васіль, якога абвінавацілі ў контррэвалюцыйнай дзейнасці і расстралялі. Гэта пры тым, што ў 30-м годзе расстрэльвалі яшчэ не так часта. Уся творчая атмасфера ў БССР адразу скукожваецца да шаблонных афіцыйных агітак.
Творчыя гурткі закрываюцца ці фармалізуюцца. Але жыццё працягваецца. Саму сям'ю Аладавых рэпрэсіі 30-х гадоў цудам не закранулі. У Алены з Мікалаем нарадзіліся ў гэты час двое дзяцей. Мікалай робіць добрую кар'еру ў кансерваторыі, а Алену ў 1937 годзе запрашаюць у працоўную групу па стварэнні першай беларускай дзяржаўнай карціннай галерэі. Той рэдкі выпадак у нашай перадачы, калі 37 год у біяграфіі героя не азначае чагосьці дрэннага, а хутчэй наадварот. Якое рэдкае выключэнне. И яна што, замест карцінаў выставляла партрэты Сталіна? Ой, ведаеце, у 37 годзе нікога не ратавалі ні партрэты Сталіна, ні шчырая вера ў ягоныя догмы. Проста пашанцавала. Калекцыя новай карціннай галерэі актыўна расла, бо на чале галерэі паставілі апантанага мастака-кераміста Мікалая Міхалапа. Ён сабраў моцную каманду, яны ездзілі па Беларусі і па выніку досыць хутка сабралі неблагую калекцыю. Асабліва моцна гэта калекцыя вырасла ў 1939 годзе. Дарэчы, ці здагадаецеся, чаму менавіта тады? Тимох, мы мастацтвам не цікавімся, мы ж каты. Ага, коцікі, мы ж гэта праходзілі з вамі. Это не па мастацтву, гэта па гісторыі пытанні. У 1939 годзе савецкія войскі захапілі тэрыторыю заходняй Беларусі. І шматлікія багацці з радзівілаўскага палацу, у Нясвіжы і з іншых родавых маёнткаў шляхты перакачавалі ў гэтую галерэю. На пачатак 1941 года галерэя налічвала ўжо 2700 экземпляраў. І не абы якіх: слуцкія паясы, французскія габелены, творы еўрапейскіх класікаў і шмат што яшчэ. Але. Лёгка было сабраць галерэю. У некага забралі, а ў сябе выставілі. Ну, тут трэба сказаць, што камуністы ўсё адно абрабавалі ўсе гэтыя маёнткі. І добра, што гэтыя творы па выніку патрапілі ў рукі да прафесіяналаў. О, Дон Кихот какой-то! Или что? А подписано Юрой. А, Юра, так ты наш, свой! Молодец! А я думал, какой-то иностранный агент. А фамилия твоя Радивил. А, так я знаю! Радивиловский хлеб печешь. Вкусный хлеб, между прочим. А что еще? Геркулес. Так я не понял. Так ты хлеб печешь или хлопья плющишь? Дровосек ты железный, а? У чэрвені 1941 года нацысты напалі на СССР. Менскае партыйнае кіраўніцтва ў паніцы з'ехала ў бок Масквы, не здолеўшы арганізаваць эвакуацыю з горада каштоўных рэсурсаў. Міхаіл Міхалап з Аленай Аладавай і іншымі супрацоўнікамі некалькі сутак, не спыняючыся, пакавалі карціны, паясы і габелены, каб вывесці іх да прыходу немцаў. Але па выніку проста не здолелі знайсці транспарту. За дзень да прыходу немцаў Міхалап проста зачыніў музей на ключ, і яны разам з усім калектывам пешкі пайшлі ў бок Магілёва. От малайчыны. Усё спакавалі, каб немцам было зручней вывозіць. Ну, атрымалася так. Пасля акупацыі ў музей завітаў вялікі знаўца мастацтва Генрых Гімлер разам з дырэктарам дрэздэнскай карціннай галерэі. І яны проста звезлі ўсю калекцыю кудысьці ў Германію. Больш яна ў Беларусь не вярнулася. У 1944 годзе пасля адваёвы Менску была пастаўленая задача аднавіць мастацкую галерэю ў сталіцы. Людзям у знішчаным горадзе патрэбная была культура. Пад гэту справу пад музей вайны і мастацкую галерэю аддалі адзін з нешматлікіх ацалелых будынкаў у цэнтры – дом прафсаюзаў на плошчы Свабоды. І там склалася дзіўная сітуацыя. Адразу пасля вайны, не разабраўшыся, Мікалая Міхалапа абвінавацілі ў тым, што гэта менавіта ён не здолеў уратаваць мінскую калекцыю ў 1941 годзе. Ну і, адпаведна, новым дырэктарам галерэі прызначылі іншага чалавека. Ім стала Алена Аладава. Алена Аладава больш за 30 год, з 44 па 77 год, займала пасаду дырэктара музея. За гэты час яна змагла падняць музей з руінаў і зрабіць яго адным з самых багатых і заўважных ва ўсім Савецкім Саюзе. Першай задачай Алены Аладавай, як дырэктаркі новага музея, было памяшканне.
Дзякуючы падтрымцы Панамарэнкі, Аладава дабілася, каб новы будынак быў пастаўлены ў першую чаргу маштабных аб'ектаў сталіцы, якая тады падымалася з руінаў. Ну і трэба разумець, для цырка ці стадыёна ўзводзіць асобны будынак гэта ок. А вось карціны, ну іх жа ж можна дзе заўгодна павесіць. Для іх асобнага будынку не трэба, можна ўзяць любы, які ёсць у горадзе. Але Алена Аладава настаяла, і па выніку у Менску ўзвялі першы ў СССР будынак спецыяльна пад мастацкі музей. Адбылося гэта ў 1957 годзе. Алена Аладава апантана збірала новую калекцыю для музея. Сама ездзіла па ўсім Савецкім Саюзе, ладзіла экспедыцыі па Беларусі, знаёмілася з патрэбнымі людзьмі. У яе было два галоўных фокуса ў працы: збор калекцыі беларускага мастацтва і збор максімальна прадстаўнічай калекцыі расійскай мастацкай класікі. Ох, а расійскай навошта? У іх што, сваіх музеяў няма? Ну, там быў фармальны момант. Ад узроўня карцін залежала фармальная катэгорыя музея. Ну, а якія карціны ў СССР лічыліся найвышэйшым узроўнем? Відавочна, расійскі жывапіс 19 стагоддзя. Вось на яго Алена і палявала. У сэнсе палявала? Са стрэльбай хадзіла? Ну, са стрэльбай не хадзіла, але страху наводзіла. Асабліва далася ў знакі яна супрацоўнікам Трэцякоўскай галерэі. Ну, бо гэта былі яе асноўныя канкурэнты. Яна ездзіла, шукала, здабывала, купляла і досыць часта аказвалася на крок паперадзе ад работнікаў Трэцякоўкі. У Аладавай быў пэўны талент бачыць шэдэўры там, дзе іншыя іх не бачаць. Вось, напрыклад, расказваюць, што аднойчы яна ў прыватнай калекцыі набыла карціну Васіля Пукірава «Няроўны шлюб». Ну, вядомая карціна, вы яе дакладна бачылі. Усе лічылі, што гэта копія, падробка. Але яна купіла, і пазней высветлілася, што гэта позні арыгінал аўтара. Так, а гэта што такое? А, няраўны брак? Ну да, брак. Тут очевиден. Брак ума у этой девочки. Дорогая, куда ты идешь? Ты же такая молодая, красивая, нежная. А это что? Это же чапирадла какое-то лясное. Старыники, горбатый ягошек з-под катка асфальтнага достали. За каго ты сабралася? Пратры вочы! Паважаныя турысты, звярніце ўвагу. На гэтай карціне прататыпам жаніха лічыцца вельмі заможны маскоўскі купец Андрэй Карзінкін. У 19 стагоддзі ён валодаў некалькімі шыкоўнымі будынкамі ў Маскве. Девочка, знаешь что? Он не так уж и плох. Жизнь сурова. Надо иногда и привыкнуть. А он, видно, что человек хороший, толковый, образованный, умудренный опытом. Ну и вообще, не так он уж и плохо и выглядит. Он просто не выспался. Дзякуючы плённай рабоце Аладавай у Менску з'явіліся шматлікія творы Брулова, Айвазоўскага, Рэпіна, Сурыкава і Рубеля. Але асноўнай задачай дырэктаркі музея быў, канешне, збор беларускай калекцыі. І тут усё было значна складаней, бо пра беларускае мастацтва ў тыя часы яшчэ мала што было вядома. Ну вось банальна, не было вядома шматлікіх прозвішчаў і імёнаў мастакоў. Аладава нават заказала ў даследчыка Сэндара Палееса розшук мастакоў з беларускімі каранямі. Ну альбо тых мастакоў, якія хоць мелі нейкі беларускі след у сваёй біяграфіі. Плаціла яму фіксаваную суму за кожнага знойдзенага такога мастака. І пасля па гэтым каталогу ўжо шукала творы гэтых мастакоў. Плаціла б яна мне, то я б за гэткія грошы беларускія карані нават у Сальвадора Далі знайшоў бы. О, я ў вас не сумняваюся, знайшлі б. Вось жа, дзякуючы гэтым даследаванням у Беларусі, напрыклад, з'явіліся творы Іллі Рэпіна, які шмат год жыў і працаваў пад Віцебскам. У беларускую культуру вярнуліся імёны творцаў, якіх раней называлі выключна палякамі ці рускімі. Ну, напрыклад, Іван Хруцкі, Юдэль Пен, Апалінарый Гараўскі, Станіслаў Жукоўскі. А гэта яшчэ што за людзі? Першы раз чую. Боўдзевы – гэта выбітныя мастакі, чые імёны і прозвішчы абавязкова трэба ведаць, а іхнія карціны глядзець. Так, а гэта што за жывапісь? Ага, подписано Гараўскі. Ну, пейзаж ничего себе такой. Правда, на даче у меня, наверное, лучше. Ну, але сойдеть.
Так, чекайте, а что это такое? Караул! На картине женщины разделись! Зовите администрацию и милицию! Это же распуста! Безобразие какое-то! Дети, вас здесь не должно быть! Идите в зал дадаизма! Я пока прикрою! Не впервой! Это же ужас какой-то! Распуста в этом музее! А еще Мастацкий называется! И до того же национальный! А сами что выставляют? Ужас! За час сваёй працы Алена Аладова арганізавала некалькі дзесяткаў экспедыцый па беларускіх храмах, дзякуючы чаму ў музеі вырасла вельмі прадстаўнічая калекцыя старадаўніх абразоў, каталіцкіх скульптур і царкоўных іканастасаў. Шматлікія з гэтых прадметаў былі па сутнасці выратаваныя ад смерці, знойдзеныя ў руінах занядбаных святыняў. А цяпер яны ўваходзяць у топ беларускіх каштоўнасцяў. У 70-х гадах Аладова з калегамі дабілася таго, каб у старадаўнім касцёле ў Раўбічах пад Менскам адкрылі філіял мастацкага музея. І гэтым выратавала храм ад знішчэння. А яшчэ Алена Аладова вялікую ўвагу надавала сучаснаму ёй авангарднаму мастацтву. Напрыклад, купляла творы Ізраіля Басава, а таксама розныя творчыя эксперыменты 1920-х гадоў, часоў яе маладосці. Ну і ў 60-х-70-х гадах, калі ў павазе быў строгі рэалізм з работніцамі і калгасніцамі, гэта ўсё выклікала непаразуменне. А цяпер гэта скарб. Кто испачкал стену? Кто впустил детей с фломастерами? Уборщица! Придите, протрите вот эту ерунду со стены. Да вы что? Это же знакомитая картина Израиля Басова. Вот гэтая мазня? Да ну, дык я лепей намалюю. Да вы что? Яна каштуе неверагодных грошай. Колькі? 1000? Да больш за 1000, 10 разоў, 100 разоў больш за 1000. Я звоню Петровичу. Петрович, здоров. От ты з мяне смяяўся. Що хотів? Я в гаражі. Кидай усё гайне свое прачындалля з машыны. Ляці ў магазин, купляй пензлікі і гуаш. Скільки брати? 2 вядры. Нахрена? Заробім! О! Добре, а куди тут? Так, скажите, а дзе тут карціны прымаюць? Адзін з самых вядомых кейсаў яе працы – гэта беларусізацыя мастака бялыніцкага Берулі. Беруля нарадзіўся ў Магілёўшчыне і зрабіў сабе бліскучую мастацкую кар'еру ў Петербургу яшчэ да рэвалюцыі, вельмі даўнія часы. І ў сярэдзіне 20-го стагоддзя ён пачуваўся абсалютна такім расійскім мастаком, які жыў у расійскай сталіцы і адносіны да Беларусі меў вельмі намінальны. Але Аладова так не лічыла. Яна пазнаёмілася з тады ўжо вельмі старым, паважаным мастаком. Пачала скупляць ягоныя карціны, пісаць пра яго артыкулы. У выніку яна перацягнула яго пажыць у Менск. І ў нейкі момант бялынскі Беруля пачаў сам называць сябе беларусам, беларускім мастаком і памёр вядомым, выбітным творцам беларускага мастацтва. А можа нам так з Бэнксі зрабіць і пераканаць яго, што ён насамрэч беларус? Нечаканы паварот сюжэта. Хаця, а калі паспрабаваць? Вось Алена Аладова спрабавала і за 30 год працы паспела зрабіць вельмі шмат. Пра якія беларускія каштоўнасці мы не гаварылі. Слуцкія паясы, авангардны жывапіс, саломапляценне, радзівілаўскія партрэты ці суворы соцрэалізм, мы заўсёды будзем узгадваць гэту невысокую жвавую жанчыну, якая ездзіла, даследавала, арганізоўвала, здабывала, купляла, часта на свае грошы. Карацей, правільны чалавек на сваім месцы можа рабіць цуды. І пра адзін з іх мы сёння вам расказалі. Схадзіце ў мастацкі музей.